Я помню день той, вечарело. Зашло у сонника, темнело, огеньчик дети раскладали, поленцы, тресочки сбирали. И дядька тут же, распрогнувшись, сидел на кукишках, согнувшись. Правда, стоял горшок и миска, и кошек с бутылкой. Тут же близко ведён из банк был поливаны, до половины у дол копаны, кружочком шчыльненько накрыты. Олеська, скохни, брат, возьми ты у хатку тарочку на печь. Ну, вырушилися ж ты, старечи. На пол племенники сядели, на дядьку пильно все глядели, яким рухаво закасавши, по тарце шоркал, шапку знявши. И кожный легко догадався, что тут сокрыт, який ховался. Померкававши, як цікава, была для хлопцов эта справа, яких дядька завихался. А хто б яшчэ мог болей тяміць, таму б одразу прыйшло ў памяць, што дядька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па жаноцку, бо што жанкі, раз што панята, ноль, слова нашага ім брата, якіх на розум тут не ставіць, яны ж свае ўсе справы правяць, і робяць так, як і рабіць, калі пяшком пад стол хадзілі. Але вось ён пакажа носа, стварэнне выдаўга валоса, калі ён тут пагаспадарыць і сам высокам клёцкі зварыць. Вось будзе штука вам дык штука, на тое ж справа і навука. А сок быў свежы, такі хвацкі, такі салодкі, забіяцкі. Ён быў галоўную віною таго, што познюю парою сядзець і дзеці чарадою, і дзядькі вочак не спушчалі, і стравы важныя чакалі. Эх, змоку дзядька на ямосе! Зірнулі хлопцы на Антосе, і сліну ўсе яны глынулі, паветра носам зацягнулі. Ну што ж, вы рукі паскладалі, у агонь бы трэсак падкідалі, а то патухне зараз, жыва. Глядзелі хлопцы, як на дзіва, як дзядька тесто замешаўшы, качаў галушкі, міску дзяўшы. А чыгунок бы пан пузаты, кіпіць, пыхціць, шуміць заўзята, бо не з вадою ён, а з сокам. Ідзе тут справа ненароком, дзяржыся, браці. І чуть толькі узнялося бульба тача колькі, дык дзядька зараз стаў па крышку чыгунок клецкі кідаць з лыжкі. Укіне лыжку, памяшае, ды зноў другую набірае. А хлопцы нават паўставалі, ды ў чыгуночак вочы паўставлялі. Глядзець не могуць яны вокам. Эх, мусіць смачны клёцкі з сокам. Ну, дзядька, можа, і гатовы? Не стерпіў Костік, мовіў слова. Які ты, хлопча, нецярпячка? Нехай цябе затопча качка, гаворыць дзядька на хлапчынку. Нехай паварыцца часінку, каб сокам добра праняліся. Тады, брат, эх, ажно дзяржыся. Дзядька цмокнуў выразліва, хлопцы зноў будуць цярпяліва. А дзядька, стоячы па волі, памешваў клёцкі. Ну, даволі, сказаў Антось, і ўсе ўздыхнулі, як бы гару з плячэй спахнулі. І бліжэй дзядьку падступілі. Глядзі, мы ўжо пераварыліся. Алесь зазначыў палахліва. Ну, Костусь кажа, ото дзіва. Не бойся, дзядька лепей знае. Глядзі, брат, клёцка ўнікае. А брат ты мой, як булавешка, як скула тая, што ў дзянішкі. І ха-ха-ха, зарагаталі. А каб ты, падла, не даждалі, гаворыць дзядька, сам смяецца. Аж лыжка з клёцкамі трасецца. Ну, языкі параспускалі. Не дам вам клёцак і панюхаць. І стаў на клёцку дзядька дзьмухаць. Пакаштаваць, каб было можна, і ў рот падносіць асцярожна. Замерлі хлопцы, а не зык. Мінута важна і вялікая. Глядзяць на дзядьку і чакаюць. І дзядьку поглядам пытаюць. Ну як, ці смачна, ці салодка? У зубу клёцку быў ля шчоткі, заціснуў дзядька і губамі варушыць борзда, як часамі, трусок ці зайчык над капустой, каб лепш дазнацца смаку лусу. Падсмакнуў дзядька і усміхнуўся, зірнуў на хлопцу, адвярнуўся, і тут нічога не сказаўшы, як плюне дзядька пажаваўшы, трахаў чыгунчык ён нагою, і так абцёрся ён рукою, што губы і нос чырвоны сталі, і нават вусы затрашчалі. А хлопцы проста збілі з тропу, і ў нейкім страсе і ў захопу на дзядьку кухара глядзелі, як бы яны аслупянелі. Быў смешны дзядька той часіны з пустой лыжкай, з тылачынай, якую трэскай ён варочыў. А тут
Алесь, як за рабочих, за ім один, другий поехал. Таких было тут жарко, усмехов, что усіх трасло и колотило, и дядьку смехом захватило. Ну, дядька, як на смак, признайся, паскудство, брат, и не пытайся.